Еўразвяз можа ўвесці санкцыі супраць беларускай сельскагаспадарчай прадукцыі. Абмежаванні могуць трапіць у 14-й пакет санкцыяў. Паводле польскага радыё РМФ-ФМ дзеля гэтага пытання ўжо створаная кааліцыя з 12 краінаў. Аб'ектыву эфіры Віталь Бабін вітаю і запрашаю на выданне па-беларуску і без цэнзуры. Фінішная прамая. Лукашенко вызначыўся з тым, як пройдзе ўсебеларускі народны сход. Гэта цалкам імітацыйны орган, які імітуе дэмакратыю. Насамрэч, дэлегаты УНС практычна нікім не абраныя, нават па самых нізкіх беларускіх стандартах. Больш як палова беларускіх айцішнікаў перабралася за мяжу. Какие-то компании оставляют свои офисы, но уже в таком в уменьшенном размере работать в Беларуси, расширяются в других странах, там, не обязательно в Европе. Чаму Google ігнаруе беларускую Вікіпедыю? Ёсць нейкі бан беларускай Вікіпедыі, як не надта актуальны, не надта чытальны. Амаль праз тыдзень у Менску пройдзе першае паседжанне гэтак званага ўсебеларускага народнага сходу. Дэлегаты ўжо прызначылі, а вось хто ачоліць гэты орган народаўладдзя, як яго пазіцыянуе рэжым. Да як будуць вызначаць кандыдатуры, гэтае пытанне, якое пакуль застаецца адкрытым, абмяркоўвалі на чарговай нарадзе ў Лукашэнкі. Тэму працягне Ірына Юр'ева. Падрыхтоўка да паседжання сходу на фінішнай прамой, але ж у Лукашэнкі засталіся неразвязаныя пытанні. Надо было бы посоветоваться, каким образом мы будем предлагать Белорусскому народному собранию формировать их. Я думаю, что склад прэзідыуму ўжо вызначаны, магчыма, Лукашенко ўжо яго зацвердзіў, а тое, як будзе праходзіць галасаванне, гэта чыста тэхнічны, фармальны момант. Можна з вялікай доляй упэўненасці прагназаваць, што Лукашенко зойме крэсла старшыні ўсебеларускага сходу. Склад УНС, адрапартаваў гэтак званы прэм'ер-міністр Роман Галоўченка, ужо цалкам сфармаваны. Агулам у ім 1162 дэлегаты. Акрамя Лукашэнкі ды іншых службоўцаў, места ва УНС занялі 350 дэпутатаў мясцовых саветаў і 400 прадстаўнікоў грамадзянскай супольнасці. Аднак сярод апошніх выключна лаяльныя дэлегаты, у тым ліку чальцы БРСМ і Белай Русі. Гэта цалкам імітацыйны орган, які імітуе дэмакратыю. Насамрэч, дэлегаты УНС практычна нікім не абраныя, нават па самых нізкіх беларускіх стандартах. Адпаведна, яны нікаго, па сутнасці, не прадстаўляюць, акрамя уласна саміх уладаў. Праз УНС Лукашенко хоча імітаваць дэмакратычныя працэдуры, каб быццам бы надаваць дадатковай легітымнасці як прынятым рашэнням, зацверджаным дакументам, так і самому сабе. У новым ужо канстытуцыйным статусе УНС мае зацвердзіць абноўленыя канцэпцыю нацыянальнай бяспекі і вайсковую дактрыну. На пачатку года праекты гэтых дакументаў ухваліў Лукашенко, патлумачыўшы такую неабходнасць, цытата, актуальнымі выклікамі і пагрозамі. Если делегаты съезда одобрят эту повестку, то эти вопросы будут рассмотрены. Но не исключено, что к ней добавятся еще некоторые вопросы. Якія менавіта гэта будуць пытанні, рэжым дагэтуль не паведаміў. Але, мяркуе Вадзім Мажэйка, цалкам верагодна, што пакуль чыноўнікі будуць успрымаць УНС як новы прыярытэт, то ўсе рашэнні будуць скіроўваць туды на зацверджанне. Паглядзім, ці звядзецца это, сапраўды, проста да нейкай такой зусім карыкатуршыны, альбо яны змогуць неяк паімітаваць нейкія працэдуры, абмеркаванні. Нават зараз пакуль не зразумела, як гэтыя абмеркаванні будуць працаваць, бо у тым жа парламенце, хай сабе беларускай імітацыйнай палаткі, але ж там ёсць профільныя камісіі, якія быццам у нейкіх накірунках, ці выстроены алгарытм працы. У УНС пакуль гэта ўвогуле няма, і не надта зразумела, як гэта можа выглядаць. Важнасць рашэнняў УНС раней падкрэсліў Лукашенко. Маўляў, прэзідэнту давядзецца з імі лічыцца. Все-таки коллективный разум, 1200 человек, он не бывает ошибочным. Он оптимальный выберет вариант нашего развития. Я думаю, ён меў на ўвазе сітуацыю пасля сябе. Ён усяляк гоніць думкі пра тое, што ён не вечны, але ж усё адно з гэтым даводзіцца змірыцца. І мне здаецца, што
Лукашенко бачыць усебеларускі сход у перспектыве як нейкую процівагу новаму прэзідэнту, які можа раптам надумае лібералізацыю праводзіць. Першае паседжанне ўсебеларускага народнага сходу пройдзе 24-25 красавіка. Ірына Юрыева, Белсат. Пажар на літоўскім пункце пропуску Медзінінкай. Уначы там гарэў ангар віленскай тэрытарыяльнай мытні. У выніку пажару рух на пункце пропуску быў часова спынены ў абодвух кірунках. Пажар пачаўся падчас агляду аўтамабіля Porsche Cayenne. Згарэў як сам аўтамабіль, так і ангар пункту пропуску. Пашкоджаная таксама частка адміністрацыйнага будынку. Патушыць агонь удалося праз 4 гадзіны пасля ўзгарання. Яшчэ праз некалькі гадзінаў аднавілі рух на памежным пераходзе. У Вавруйску памерла актывістка, маці 3 дзяцей. Ірына Сурыгіна, паведамілі ейныя сябры. Прычына – сардэчны прыступ. Жанчыне было 39 гадоў. Вядома, што Ірына мела гіпертанію. У яе засталіся 3 дзяцей. Пакуль невядома, хто будзе афармляць апеку над малодшымі дзецьмі, імаверна, старэйшая дачка, якая паўнагадовая. У 2021 годзе Ірыну Сурыгіну затрымлівалі і судзілі за фотаздымак з бел-чырвона-белым сцягам. Суд тады прызначыў ёй штраф амаль на $2000. Да таго ж сям'і далі статус сацыяльна неўладкаванай. Міліцыянты пагражалі жанчыне турмою. Больш за палову беларускіх айтышнікаў з'ехала за мяжу. Пра гэта гаворыцца ў новым даследаванні парталу DevBuy. З чым звязаны масавы ад'езд нашых спецыялістаў, як выглядаюць справы ў айчыннай айты-індустрыі, разбіралася Катерина Гордеева. Тенденция оттока кадров, как меня информируют, вот такой уж там отток, что завтра погибнет Беларусь без айтишников. Беларусь імкліва губляе рэпутацыю айці-краіны. Сёння ўжо больш за палову айчынных айцішнікаў працуюць за мяжою. Пра гэта ў сваім новым даследаванні распавёў партал dev.by. Дынаміка несуцяшальная. У 2021 за мяжу з'ехалі каля 18% айці-спецыялістаў. Праз год паказнік павялічыўся больш чым удвая. Летась тэмпы ад'ездаў увогуле дасягнулі рэкордных 57%. Вести бизнес, да, имея обширный большой белорусский офис, становилось все сложнее и сложнее. Проблему добавляло и добавляет также расчеты, да, в иностранной валюте. Вообще вот сейчас переводы, расчеты в валютах, этих валютах, ну, они могут происходить с задержками и могут вообще не происходить. Стрымліваюць масавы ад'езд, фінансавая нагрузка, што кладзецца на плечы айці-фірмаў, і праблемы з легалізацыяй працаўнікоў за мяжою. Паводле даследавання, рэлакацыю беларускіх спецыялістаў запаволіла закрыццё праграмы Poland Business Harbor, што дазваляла айцішнікам адносна проста легалізавацца ў Польшы. Расчараваныя ў рэлакацыі таксама знайшліся. На радзіму вярнуліся больш за 3% апытаных. Але цяперашніх тэмпаў выцеку дастаткова, каб неўзабаве за межамі Беларусі працавала ў 1,5 разы больш беларускіх айцішнікаў, чым унутры самой краіны. Сейчас уже идет достаточно мало, да, нанимают и молодых специалистов, уезжают квалифицированные специалисты, и в целом это может опять-таки сказаться не только на количественном, да, развитии, по количественным параметрам IT-сектора, но и на его качестве. Сектор IT актыўна развіваўся ў Беларусі з пачатку нулявых. За гэты час экспарт айчынных IT-паслуг вырас у 30 разоў і да 2020 года прыцягваў у краіну стабільную плынь замежнай валюты. Грошы ў беларускія IT-сектары інвеставалі пераважна ЗША, Нідерланды і Расія. Буйное развіццё індустрыі пазітыўна ўплывала на стан усёй эканомікі. Айцішнік, які до гэтага быў у фабрыкі, працаваў за $200, тут у IT задача получаць $600. Ну, конечно, ён патраціць яшчэ $10 на каву у сваім раёне. І гэта і робі эканоміку, гэта і руша гэтыя працэсы эканамічныя і сацыяльныя. Калісьці сектор меў стратэгічнае значэнне для Беларусі. Доля IT ў паказніку валавога ўнутранага прадукту год ад году стабільна расла. Але з 2021 пачаўся спад. Летась унёсак індустрыі ў ВУП скараціўся яшчэ на траціну. Чакаць, што будзе лепей, не, бо гэтая сітуацыя ідзе горшая і горшая дзень ад дня. І я кажу, бо гэта не залежыць ці айцішнік, ці рабочы з фабрыкі. Гэта сітуацыя для людзей, і яна не паляпшаецца.
Ускладняе сітуацыю ціск на сектар з боку рэжыму і падтрымання агрэсара Расіі ў вайне з Украінаю. Праз гэта аб'ём замежных інвестыцыяў абрынуўся ажно на 40%. Паводле афіцыйнай статыстыкі, сёлета сектар не далічыўся 160 мільёнаў долараў уліванняў. Такое становішча адбіваецца і на заробках саміх спецыялістаў. За год яны скараціліся на 10%. Кацярына Гардзеева, Белсат. Міжнародны пошукавік Google нібыта адмыслова ігнаруе артыкулы беларускай вікіпедыі. Немагчыма знайсці ў выдачы сістэмы запісы, якія дакладна ёсць у беларускай інтэрнэт-энцыклапедыі. А вось расійскі Яндекс паказвае тыя ж матэрыялы на першым месцы. У такім няпростым стане ўвогуле беларускамоўны кантэнт у інтэрнэце. Чаму і што рабіць? Адказу шукаў Александр Дзегцяроў. Пошукавая сістэма Google выдае на беларускамоўныя запыты найперш артыкулы па-расейску. Часам можа па-украінску і на іншых мовах. Эксперты заўважылі, на карціну мала ўплывае змена мовы інтэрфейсу ці выкарыстанне VPN. Там ёсць нейкія працоўнікі, якія сядзяць на заробках, каб працаваў добра рускамоўны Google, бо беларускамоўнага Google не існуе. Гэта нейкі аўтаматызм, там нейкія праграмы і так далей. І, напэўна, гэтыя алгарытмы зроблены так, каб украінская знаходзілася, руская знаходзілася, а для беларускай не хапіла месца. Мы паспрабавалі знайсці ў Google артыкул беларускай вікіпедыі пра архітэктара Сцяпана Валансевіча. Гэты тэкст існуе ўжо больш за год і не мае аналагаў на іншых мовах. А само імя Сцяпана Валансевіча можна аднесці да вернутых. Па-беларуску пра яго да мінулага года ніколі не пісалі. Але Google не выдае артыкул ані першым, ані другім, ані апошнім радком. У версіі выдачы смеццевы сайт, які крадзе змесціва з артыкула вікіпедыі. У той жа час расійскі Яндекс выдае патрэбную інфармацыю першай. Ёсць нейкі бан беларускай вікіпедыі, як не надта актуальны, не надта чытальны, бо на беларускую вікіпедыю можна зайсці на любы артыкул і паглядзець, якая колькасць праглядаў за дзень, за тыдзень, за месяц, і там она вельмі малая, менавіта праз тое, што людзі проста не даходзяць да яе. Яшчэ адна перашкода для беларусаў узнікла ад YouTube, які, як і Google, уваходзіць у карпарацыю Alphabet. На сусветным відэасервісе вельмі цяжка рэкламаваць беларускія ролікі. Такую рэкламу адразу блакуюць, бо сістэма не падтрымлівае беларускую мову. Як нам распавялі ў Google, гэтым займаецца асобная каманда, увогуле асобная фірма, якая на аутсорсе працуе для Google, і дапамагае яму мадэраваць рэкламу, мадэраваць контент. Гэтая фірма, яна не мае беларускамоўных людзей, супрацоўнікаў. Яны не разумеюць беларускай мовы, і таму адмаўляюць мадэраваць і размяшчаць гэту рэкламу. Паўплываць на агульную сітуацыю з выдачай беларускамоўнага контенту спрабуе офіс Святланы Ціхановскай. Яго прадстаўнікі правялі шэраг сустрэчаў з Alphabet і Meta, карпарацыямі адказнымі за пашукавік Google і соцсетку Facebook. У офісе Святланы Ціхановскай працуе каардынатар па сувязях з тэхкампаніямі. І ён практычна кожны дзень дасылае запыты. Калі ёсць канкрэтныя запыты, праблемы, з якімі сутыкаюцца беларускія арганізацыі, дэмакратычныя арганізацыі, вы можете пісаць на email tech@tsichanovskaya.org, і мы пастараемся гэтыя запыты ўсе вырашыць. Сёлета дэмакратычныя сілы Беларусі плануюць супольную канферэнцыю з тэхналагічнымі кампаніямі, каб разам пашукаць магчымасці падтрымання беларускамоўнага контенту і блакавання прапагандысцкіх рэсурсаў. Александр Дзегцяроў, Белсат. Да навінаў замежжа шматтысячны пратэст у сталіцы Грузіі не перашкодзіў парламенту краіны ў першым чытанні прыняць мясцовую версію закону аб замежных агентах. Грузінскі прэм'ер Іраклі Кабахідзе заявіў, што закон накіраваны на абарону краіны ад украінізацыі. Гэта, маўляў, з'яўляецца абавязковай умовай для інтэграцыі ў еўрапейскі звяз. Пратэстоўцы і апазіцыя не збіраюцца адступаць, да і кансалідуюцца. Падрабязней у наступным сюжэце. Грузинская оппозиция консолидуется напередодні другого читання ў парламенце законопроекту аб празрыстасці замежнага ўплыву. З гэтай нагоды 6 апозіцыйных партыяў выступілі з супольнай заявай. Сярод іншага палітыкі ў ёй адзначаюць. Народ Грузіі быў, ёсць і будзе галоўным гарантам еўрапейскай і еўраатлантычнай будучыні нашай краіны. І кожная спроба супрацьдзейнічаць гэтаму выбару асуджаная на непазбежны крах.
Оппозиция называя законопроект аналогом российского закону об замежных агентах. Мне кажется, что даже в какой-то степени мечта не так борется в данном случае с прозападным влиянием или с прозападной оппозицией, а сколько консолидирует свою консервативную базу, потому что одновременно принимается ряд других консервативных законов. И мне кажется, что накануне выборов, которые, впрочем, грузинская мечта, так мне кажется, выигрывает, но вот она решила, возможно, каким-то образом усилить. Оппозицию падтрымлівае прэзідэнт Грузіі Саламе Зарубішвілі. Яна паабяцала накласці вета на закон, які пралабіявала кіроўная партыя «Грузинская мара». У грузинской мечты есть достаточно депутатов для того, чтобы преодолеть это вето, так что заранее известно, что оно, наверное, будет преодолено. Ну, смысл того, чтобы, так сказать, этого вето в том, что президент выразил свою позицию. Ну, и также это как, выигрывает тем самым время, то есть будут протесты продолжаться. Дзеянні кіроўнай партыі Зарубішвілі назвала расійскай стратэгіяй дэстабілізацыі. У сваю чаргу прэс-сакратар Пуціна Пяскоў заявіў, што пратэставыя настроі спрабуюць выкарыстоўваць як инструмент для правакавання антырасійскіх настрояў. Может быть, какой-то сигнал из Москвы. Я думаю, Россию раздражает тот формальный прогресс в отношениях между Грузией и Евросоюзом, и для них было бы очень выгодно, чтобы отношения между Грузией и Евросоюзом испортились. Ну и, конечно, то, чтобы приструнить, скажем, общественной Грузии. Закон аб празрыстасці замежнага ўплыву ў Грузіі спрабавалі прыняць больш за год таму, але тады ён праваліўся з-за масавых пратэстаў. Абяцанне было парушанае, і асабіста я не чуў з іх боку аргументаў на карысць парушэння гэтага абяцання. Год таму яны падкрэслілі, што ніколі не вернуцца да гэтага закона. У новай версіі з тэксту прыбралі словы «агент замежнага ўплыву». Замест яго прапісаная арганізацыя, якая рэпрэзентуе інтарэсы замежнай сілы. Гэта можа быць суб'ект дзяржкіравання замежнай дзяржавы, фізічная асоба, якая не ёсць грамадзянінам Грузіі, юрыдычная асоба, не заснаваная на заканадаўстве Грузіі. Пад дзеянне закону трапляюць медыа і некамерцыйныя арганізацыі, фінансаванне якіх больш чым на 20% ідзе з-за мяжы. Такія структуры павінныя будуць штогод падаваць дэкларацыю ў грузінскае нацыянальнае агенцтва публічнага рэестру. За невыкананне ці адмову выпраўляць дэфекты ім пагражае штраф больш як на $9000. Я думаю, что есть некие опасения по поводу неправительственных организаций, потому что, в принципе, я бы не стал переоценивать их мощь и силу, но они, тем не менее, всегда и везде становятся точкой конденсации не только политической оппозиции, но и прозападной, и пролиберальной оппозиции. И в любом случае она будет выступать с тех позиций, против которых выступает грузинская мечта. Сёлетнія пратэсты ў Грузіі адзначаюцца сутыкненнямі з паліцыяй. Гэтак для разгону масавай акцыі пратэсту 16 красавіка ля будынку парламенту спецназ ужыў слезатечны газ. Паводле звестак міжнароднай амністыі паліцыянты пераследавалі і збівалі дэманстрантаў, пакуль тыя ляжалі на зямлі. 11 чалавек затрымалі. Другое чытанне законапраекту аб празрыстасці замежнага ўплыву парламент плануе не раней за 30 красавіка. Владислав Корсак, Белсат. Дзяржсакратар ЗША Антоні Блінкен заклікаў саюзнікаў Украіны максімальна ўзмацніць іхныя намаганні супраць расійскай агрэсіі. Такую заяву ён зрабіў падчас сустрэчы з міністрам замежных спраў Украіны Дмітром Кулебам у кулуарах міністэрскай сустрэчы групы сямі ў Італіі. У гэты момант вельмі важна, каб усе сябры Украіны максімальна прыклалі намаганні, каб даць ёй усё, што трэба, каб працягваць эфектыўна абараняцца ад расійскай агрэсіі. Для Злучаных Штатаў гэта азначае прыняццё запыту на дадатковы бюджэт, які прэзідэнт зрабіў для Украіны. Калі Пуціну дазволяць дзейнічаць бяскарна, мы ведаем, што ён не спыняцца ва ўкраіне, і мы можам смела прагназаваць, што ягоная агрэсія працягнецца. Іншыя патэнцыйныя агрэсары па ўсім свеце прымуць гэта да ўвагі. Паводле спікера Палаты прадстаўнікоў Кангрэсу ЗША, рэспубліканца Майкла Джонсона, галасаванне за пакет ваеннай дапамогі ўкраіне мае адбыцца 20 красавіка.
Гэты пакет прадугледжвае выдзяленне больш як 60 мільярдаў долараў, з якіх амаль 14 мільярдаў на закупку новага ўзбраення і абсталявання. А яшчэ больш за 23 мільярды на папаўненне амерыканскіх запасаў зброі. Акрамя гэтага, сталася вядома, што ў найбліжэйшыя 2 тыдні Кіеў атрымае ад еўрапейскіх саюзнікаў яшчэ адную батарэю сучаснай сістэмы супрацьпаветранай абароны «Айрис-Т». Жыхары сталічнага мікрараёну Новая Баравая тыдзень скардзяцца на брудную ваду ў кранах. Сітуацыя настолькі сур'ёзная, што Міністэрства жыллёва-камунальнай гаспадаркі стварыла аператыўны штаб для забеспячэння якасці вады ў мікрараёне. Доўгі час ніхто не мог назваць прычыны, чаму вада ў жыхароў Новай Баравой іржавая. У дыспетчарскай Менск водаканалу, на балансе якога стаіць мікрараён, казалі, што з іх боку паломак няма і адпраўлялі жыхароў да забудоўніка. Той, у сваю чаргу, паведаміў, што прычыны здарэння высвятляюцца і толькі парэкамендаваў не піць такой вады. Крыніцы нашага тэлеканалу паведамілі, што ржавая вада ў Новай Баравой цячэ з прычыны прамывання сетак першай менскай птушкафабрыкі. Акрамя гэтага, у мікрараёне праводзіліся прамыванні сістэмы падагрэву вады. Планавыя работы абяцаюць завяршыць сёння да 21 гадзіны, кажа крыніца Белсату. Грошай няма, але вы трымаецеся. Ужо не першы месяц падобныя словы чуюць футбалісты і трэнеры клубу «Слуцк». Паводле інтэрнэт-парталу «Трыбуна» спартоўцы не атрымоўвалі заробку з пачатку года. Аднак здзіўляцца гэтаму не выпадае, каманда перажывае сур'ёзны фінансавы крызіс. У сітуацыі паспрабавалі разабрацца мае калегі. Запазычанасць за заробкі працягвае назапашвацца. Футбалісты клубу «Слуцк» ужо 3 месяцы не атрымоўваюць грошай за сваю працу. Сёлета старшыня менскага аблвыканкаму Александр Турчин заявіў пра незадаволенасць клубам, які нібыта цягне грошы з мясцовага цукровага заводу, а сам не зарабляе. Для прыватнікаў клубная гісторыя, та, дзе ва ўсім свеце зарабляюць, яна проста не цікавая, тому што ні ў кого няма вольных грошай на гэта ўсё, а самае галоўнае, што гэта сябе ніякім чынам не можа акупіць. То бок у Беларусі гэта не бізнес, гэта датацыі. Сёлета старшыня менскага аблвыканкаму Александр Турчин паставіў задачу. 50% ад агульнага бюджэту каманды Менскай вобласці павінны зарабіць самастойна. Тады змогуць разлічваць на дзяржаўную дапамогу. Турчин, фактычна з такой пазіцыі сілы спрабуе размаўляць з клубам. Наўрад ці клуб будзе зачынены, але, напэўна, пойдзе гаворка пра далейшае зніжэнне заробкаў футбалістаў і гэтак далей. Гэта форма гандлю. Раней міністр спорту і турызму Сергей Кавальчук не завізаваў Слуцку плану развіцця на 2023 год, бо ў клубе былі падпісанты ліста спартоўцаў супраць гвалту падчас і пасля выбараў у 2020-м. Без гэтага плану клуб не змог разлічваць на дапамогу галоўнага спонсора цукровага заводу. Сёлета сітуацыя яшчэ горшая. Это на самом деле путь в никуда. Еще ни разу не было такого, чтобы когда искусственно команду удерживают в лиге, чтобы она потом процветала или что-то с ней было нормальное. Пра незадавальняльныя вынікі ў футбольнай гаспадарцы нядаўна узгадваў і Лукашенко. Как бывший футболист, который занимался много футболом, мне просто страшно становится. Состояние этого вида спорта, как и многих других, в ужасающем положении. Большая частка гульцоў Слуцку зарабляе ад 1200 до 2000 рублёў на месяц. Прызавыя за перамогу былі зніжаныя ўтрая до 500 рублёў. Аднак заробку футбалісты і трэнерскі штаб даўно не бачылі, а прэміі выплочваць няма нагоды. Час ідзе, праблемы не мяняюцца. Футбалісты разбягаюцца. Згадаем нараканні былога трэнера Слуцку Віталя Паўлова ў 2020 годзе. 4-й год я работаю, и 4-й год у меня каждый сезон я
у половины команды. Его приглашает другой клуб на зарплату в 4-5 раз больше. Как его удержать? Праз адсутнасць сродкаў і матывацыі цяпер каманда на дне турнірнай табліцы чэмпіянату. Ці чакае Слуцк лёс футбольнай гарадзеі, якая ў 2021 годзе перастала існаваць праз фінансавыя праблемы. Особенно это касается городей. Все было замечательно, люди семьями ходили на футбол, но что-то пошло не так. Как только государство берется помогать футбольным клубам или влазит в хозяйственную деятельность нормального клуба, сразу жди беды. Пакуль жа футбалісты Слуцку мусяць жыць на тыя грошы, што адклалі раней. Павел Алейнікаў, Андрей Сульжыц, Белсат.